Філіппінаў дазволіў ваенным застрэліць яго на месцы, калі ён затрымаецца на пасадзе больш за прызначаны тэрмін. У сувязі з гэтым хацелася б нагадаць адное выказванне даволі вядомага чалавека. Не волнуйтесь, пожалуйста, о сроках президентства Лукашенко. Лукашенко будет президентом 12 лет. Я уже об этом говорил. А ў сённяшнім выданні вы пабачыце выбары дурыбары. А хто не ідзе на выбары? Ды чаму Лукашенко спужаўся апазіцыйных кандыдатаў? Они наделали в штаны по полной программе. Увесь перадвыбарчы трэш у адным матэрыяле. Навіны IT-краіны пра тэхналогіі, якія замоўчваюць, ды пра вёску з нетыповай назваю. Може, тут сабралася уся моладзь, якая пакідае беларускія вёскі? Аб'ектыўны рэпартаж у суб'ектыве. У самых прэстыжных рэйтынгах Беларусь заўсёды ўнізе. А вось калі б быў рэйтынг самых уплывовых лідараў краінаў, то дзе б апынулася Беларусь? Параўнала прэзідэнцкую моц Вольга Старасціна. Хто самы ўплывовы палітык планеты? Той, на каго працуюць багацеі, кіназоркі і нават прэзідэнты. Гэтак папрацаваць лапатаю прыехаў у Мінск прэзідэнт Кубы Мігель Марьо Дыас-Канель Бермудес. Поздравляю. Такога ў жыцці Дыаса-Канеля падобна яшчэ не было. Никогда не забуду эту встречу. Спасибо. Наша дружба будет вечной. Спасибо. А хто здольны нахіліць наследнага прынца Саудаўскай Аравіі? Лукашенко сказаў, дзе капаць, і нават шэйх не пасмеў адмовіць. Здесь нам есть над чем работать. Палац жа Лукашэнкі павінен быць не горшы, чым у самых багатых шэйхаў усходу. Сваю лепту ў добраўпарадкаванне пры палацавай тэрыторыі унеслі і былы, і цяперашні прэзідэнт Узбекістану, і кіраўнік Егіпту. Все, посадили. І шматлікія іншыя сусветныя лідары. Дрэўца да дрэўца і на паслугах селянгасу крэпкі хазяйственнік Лукашенка зэканоміў. Прэзідэнты садзяць, кіназоркі косяць. 7 патоў сышло Жерара Дэпардзьё, але калі Лукашенко сказаў трэба, значыць будзе зроблена. На паліве для сенакасілкі зэканомілі. Але і свае людзі ў Беларусі без працы ў палях не застаюцца. Багацеі чыноўнікі збіраюць бульбу. Першыя прыгажуні краіны – кавуны. 5. Так кіраваць і сваімі, і чужымі. Вось толькі з Пуціным неяк не задалося. Лукашэнку даводзіцца абслугоўваць кіраўніка Расіі. А іншых лідараў супердзяржаў дык увогуле чамусьці не дапрасіцца, каб до Лукашэнкі прыехалі. Папрацавалі, цяпер можна і пагаварыць. І ёсць пра што. Можа, прэзідэнт Кубы прыязджаў да Лукашэнкі, каб падзяліцца досведам перадавання ўлады. У сацыялістычнай Кубе амаль 60 гадоў кіравалі браты Кастра. І толькі 2 тыдні таму прэзідэнцкае крэсла заняў Мігель Марьо Дыас-Канель Бермудес. Куба всегда была и остается для нас примером мужества, стойкости и верности своим идеалам. Падобны сцэнар пераймання ўлады зрэалізавалі сёлета і ў Казахстане, куды Александр Лукашенко прыляцеў напярэдадні на перамовы з нядаўна абраным прэзідэнтам Касым-Жамартам Такаевым. Няўжо і ў Беларусі рыхтуецца перадаванне ўлады? Конечно же нет. На все времена. Александр Григорьевич на все времена. Невозможно еще пока что. Ну а зачем? У него же все хорошо. Бразды власти, наверное, никому он не готов передать. Навряд ли. Если он сел на трон, это уже надолго, и он передаст своим близким людям. Сыну. Он ни за что не уйдет. Может, он вообще бессмертный? С такого места не уходят. Таму кіраўнік Беларусі і рыхтуецца да прэзідэнцкіх выбараў, трэнуючыся на парламенцкіх. Перед камерами я не скажу то, что сказал им отдельным руководителям исполкома и так далее.
Я им сказал, так, ребята, выборы выборами, но мы должны показать, что в стране есть власть. Это репетиция президентских. Все сфокусировано там. Па рэпетыцыі ўжо бачна, якой будзе прэзідэнцкая кампанія. Канкурэнтаздольных апазіцыянераў не зарэгіструюць кандыдатамі, а тым, каго ўсё ж зарэгіструюць, слова сказаць не дадуць. Як, напрыклад, Ірыне Давідовіч, зварот якой да выбарнікаў не паказалі ў эфіры. Кажут люди, Лукашенко сам не сытый. То давайте допоможем ему покинуть трон. Жили Беларусь. Не паказалі і тэлевыступу Владзіміра Няпомняшчых. Их напугало сочетание двух слов «импичмент» и «Лукашенко», так что они наделали в штаны по полной программе. За падобныя словы знялі з выбараў кандыдатку з Берасця Паліну Шарэнду-Панасюк. Дыктатар Лукашенко забраў у беларусаў неад'емнае права любога чалавека – выбару. Яшчэ страшнейшыя словы гучалі на пікеце кандыдаткі. Запісалі крамолу сілавікі ды перадалі ў выбарчую камісію. У нас есть эти записи, да? Прадстаўнік кандыдаткі спрабаваў даказаць, што ўсё ў межах закону. Это наши программные требования. Отставка Лукашенко и свободные выборы. Президенты у нас это самое котировалось, грубо говоря. Тогда бы, может быть, ради бога. Вось яно, святло напрыканцы тунелю. Выбарчыя камісіі чакаюць прэзідэнцкіх выбараў, каб на іх прагучалі заклікі зрынуць прэзідэнта. Як яны кажуць, ради бога. Вольга Старасціна, Суб'ектыў, Белсат. Ну, ёсць у Лукашенко яшчэ адное хобі – садзіць дрэўцы і апазіцыю. Ну, ты жартуеш, канешне, сумна, а у нас пазітыўная праграма. Вось, да прыкладу, пазітыўная навіна. Лукашэнкі партрэт абясцэніўся. Паглядзі вось на гэты здымак, плакат прэзідэнт Рэспублікі Беларусь ад Беларускага дома печаці і напісана «Скоро закончится». Скоро закончится праца гэтага сайта. Яны штосьці падазраюць, это некая падбухторванне да рэвалюцыі. Дарэчы, звярні ўвагу, 3 зоркі з 5 толькі. Ермошин падае. Айфон новы у Менску з'явіўся. 4 месяцы так трэба капіць беларусаў на топавы айфон. Чаму так адбылося? Ну, эканамічныя паказнікі, нібыта, вось мяркуючы па гэтай навіне, Беларусь паднялася ў рэйтынгу дабрабыту краін. Цяпер мы ў адной групе з Індыяй, Інданезіяй і Турцыяй. Але ж там айфоны хіба што танней. Ну, сапраўды, і атрымліваецца, у нас самыя дарагія ў свеце айфоны. Чаму? Ну, здаецца, дабрабыт павышаецца. Таксісты бяруць 316 рублёў, узяў таксіст за паездку ад аэрапорта да цэнтра Менска. Ну, прыязджае замежнік, 316 рублёў, сколькі там, 150 баксаў. Адразу бачна, багатая краіна, айфоны самыя дарагія. Ну, просто Монако нейкая. А на плошчы Перамогі ў Менску знайшлі бутэльку з пасланнем ад савецкіх будаўнікоў. У лісце працоўныя скардзіліся на нізкую таксама аплату працы. Дзіўная сітуацыя. Тым часам давайте пераключымся на навіны IT краіны, якіх на гэтым тыдні чамусьці было даволі багата. У Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі загадалі падаць у кабінет нумар 328 Упраўлення навукова-арганізацыйнай працы распрацоўкі сусветнага значэння, якія могуць быць прапанаваныя на прысуджэнне Нобелеўскай прэміі. Кажуць, што Нобель працуе крыху інакш, але гэта ўжо дэталі. Краіна новая, сучасная, можна нават сказаць IT, але ж паняткі ў некаторых яе жыхароў усё яшчэ дапатопныя. Разумны прыпынак у Менску зняў відэа, на якім аднаго і таго ж чалавека абкрадаюць двойчы за адну ноч. Падазраваных знайшлі хутка, бо гэта той выпадак, калі прыпынак разумнейшы за некаторых нашых суграмадзянаў, каментуюць сітуацыю ў інтэрнэце. Тэхналогіі крочаць па краіне, ды робяцца ўсё больш дасяжнымі кожнаму. Яшчэ 2 тыдні таму ў інтэрнэце здзіўляліся правадному мылу на маладзечынскім заводзе парашковай металургіі. А ўжо сёння сучасныя прылады з'яўляюцца ледзь не на кожным прадпрыемстве. На адным з менскіх заводаў з'явіўся надзейны трымальнік для туалетнай паперы, а ў ваенным шпіталі на Машэрва на прывязь паставілі вадкае мыла. Цяпер дакладна не ўцячэ. А каб зразумець, наколькі адстаў ад нас свет, дастаткова проста зазірнуць у садсеткі. Вось, да прыкладу, адзін з польскіх студэнтаў, якія прыехалі Беларусь па абмене, не разумее, навошта ў правіральні БДУ каля унітазу стаяць гэтыя 2 тумбы. Эх, і сапраўды ўсё ж такі мала ведаюць замежнікі пра Беларусь. Добро пожаловать в Беларусь. Сенсацыйнае прызнанне. Увесь поспех песняроў Уладзіміра Мулявіна не больш, чым усяго толькі добрая воля кіраўніка Беларусі.
наша общая гордость. Володя Мулявин, которого я очень хорошо знал, с которым был очень дружен. И после националистического угара несколько лет в Беларуси это было. Мне пришлось его как нашего русского человека поднимать на высоту. У рэдакцыю суб'ектыву трапіла абсалютна унікальнае сакрэтнае відэа, на якім Александр Лукашенко вучыць спяваць Уладзіміра Мулявіна. Что ты придешь, а быть может нет, стоит мне тебя увидеть он. У сваю чаргу Уладзімір Мулявін аддзячыў за гэта не толькі Лукашенку, але і ўсяму беларускаму народу, узгадвае Лукашенко. Я прямо белорусам сказал, что этот русский россиянин научил нас разговаривать на белорусском языке. Ведаеш што, яшчэ вяртаючыся да эканамічных навінаў, забыў яшчэ одну навіну сказаць. У Беларусі збіраюцца падняць кошт праезду, таксама да тэмы багатай краіны. Ніколі не было, і вось зноў. Да, за 20 гадоў ён падаражэў ужо ў 650 разоў. Так можна было ўжо за гэтыя грошы купіць сабе Мерседес А-класу і ездзіць. Можна было, я думаю, Лукашенко так і зрабіў. Прычым не аддочь, думаю, і з Майбахам таксама. Ну, па сутнасці так, Мерседес таксама. А Менск трапіў у топ самых сумных гарадоў. Хельсінкі, Варшава таксама, так што тут хутчэй не праз эканоміку, а праз восень, туман. Восень, туман, туманны Альбіён. А вось ты скажы, вось такая навіна сумная ці вясёлая? Беларусь хоча атрымаць ад Китая крэдыт на 500 мільёнаў долараў, а ў расійскіх 600 мільёнах долараў больш не мае патрэбы. І сапраўды, навошта нам расійскія 600 мільёнаў, калі ёсць кітайскія 500? Ну, сапраўды, гэта ж больш выгодна для краіны. І памятаеце, хтосьці казаў, што не будзе браць крэдыты. Бо Кітай жа не будзе патрабаваць інтэграцыі. Ну так. На развітанне вось такая навіна не мог абмінуць іронія, рубрика «Іронія» ад Белсату. Глядзі, на іншых мовах «because of», «by reason of», па-расейску «в связи с тем, что», «по причине того, что», а по-беларуску можна сказаць адным караценькім словам «бо». Ну так што, спадарства, я думаю, пазначайце беларускую мову як родную, бо так прасцей да гэтага заклікае блогер нехта. Ну і Белсат, і вся кампанія беларускамоўная. Беларуская мова проста спрашчае камунікацыю. Спадарства. Ну што ж, я думаю, у нас яшчэ нейкі цікавы матэрыял ёсць. Вядома, на развітанне ёсць матэрыял. Дзякуем за увагу і... Мы яшчэ раз хочам падзякаваць вам за ўвагу. З вамі былі сёння суб'ектывілі Сцяпан Святлоў, Віталь Бабін. Развітваемся з вамі да наступнага тыдня. Усяго добрага, цудоўнага вечара. Мы развітваемся, але Галіна Абакунчык не, таму што важная тэма Марс, Парыж, Бухалава і рай. Толькі частка незвычайных назваў, якія маюць беларускія паселішчы і вёскі. Ці адпавядае жыццё насельніцтва гэтых месцаў экзатычным назвам паселішчаў? З мэтай высветліць, хто, якімі клопатамі і патрэбамі жыве ў адной з такіх вёсак, Белсат наведаў вёску Моладзь. Падрабязнасці, уласна, у Галіны Абакунчык. Дзякую за ўвагу. Да пабачэння. Сярод лагойскіх лясоў размясцілася вёска з аптымістычнай назвай «Моладзь». Шматабяцальная назва не дазваляе праехаць міма. Можа, тут сабралася ўся моладзь, якая пакідае беларускія вёскі. Першыя ж вяскоўцы на вуліцах Моладзі – маладыя маці з немаўлятамі ў вазках. Яны сцвярджаюць, што моладзі ў моладзі шмат. Летом особенно ее очень много. Сейчас уже по осени все в школы ходят, учатся. Вот, мы остались вдвоем. По большей части все в Минске живут, сюда на лето приезжают. Тут уже кто местные жители, молодежи мало. Вот, остались только, сколько тут? Человек, может, 5. Немного. Вот, остальные все уже Минск, Логойск. Назва моладзі паходзіць з тых даўніх часоў, калі моладзь жыла ў кожным двары. Цяпер свой век дажывае толькі адзінкай з тых маладых вяскоўцаў, кажа карэнны жыхар вёскі. Батькаўшчына. Мне все-таки 64 года. И вырос, и школу кончал, и пошел учиться, и работал руководящим работником и всем прочим. А сейчас пенсионер. Кому ты потребен? Галоўная вуліца ў вёсцы моладзь маладзёжная, але жывуць тут пераважна людзі сталага веку. Каб выжываць, шмат працуюць. Кто любит землю, тому не тяжко. Кто не любит землю, тому тяжко. Все, я коротко и ясно могу сказать. Кто не ленится, идет утром, набирает ведро черники, приезжает машина вот тут на трассе, уже сдадут, на питание есть.
уже не голодные. Тым не менш, вёска не выглядае заняпалай. Нават дрэнная дарога не замінае будаўніцтву. У вёсцы моладзь ёсць і свая 100-рублёўка. Мясцовыя кажуць, што назва завулка пайшла ад дыхтоўнай забудовы, якая распачалася тут яшчэ 20 гадоў таму. Мясцовыя жыхары кажуць, што ў моладзі ўсё больш гаспадараць сем'і гарадскіх чыноўнікаў, а таксама выхадцы з Расіі, якія уладкавалі каля беларускай сталіцы свае летнія рэзідэнцыі. Вяскоўцы ж у іх на заработках. Здесь строительство, там же большое строительство, московские фирмы. Ну и идут на халтуру туда. А хозяйство свое держит, что. А там что им заплатят, копеечки. Адсутнасць сталай працы і сацыяльных выгодаў адчуваюць на сабе не толькі пенсіянеры, але і маладзейшыя вяскоўцы. Працы нема ж тут, каб да ўсіх садкоў дзецкіх няма, а школы няма, далёка ездзіць, на автобусе дзеткі ездзяць у школу і ходзяць пешком у любую пагоду. І дождж, і снег ідуць. Дзеці ёсць, конечно. І маладыя мамы ходзяць. Ну, не застануцца, таму што, пока ёсць бацькі, будуць тут, конечно. Параза дзяржаўных праграм адраджэння вёскі і будаўніцтва аграгарадкоў называе адмысловец праблему адтоку моладзі. У той жа час ёсць у вёскі і спадзевы на адраджэнне. Таму тое, што вёскі становяцца вёскамі пенсіянераў, гэта, канешне, можа быць сумна, але гэта натуральна. Іншая справа, што у такіх вёсках цяпер новая сучасная бяспековая моладзь, яна вельмі цэніць сваю прыватную прастору, і таму сапраўды вёскі, якія недалёка ад вялікіх гарадоў, дзе ёсць зручнае лагістычнае некае забеспячэнне, моладзь там будуе сабе катэджы і хоча жыць вось у прыватным доме, у прыватнай прасторы. Мы такое бачым сярод вялікай колькасці паспяховых маладых беларусаў, тое самае адбываецца па ўсёй Еўропе. Паводле адмыслоўца, будучыні ў вёсак ёсць, калі да іх пройдуць добрыя дарогі і дойдуць патрэбныя камунікацыі. Так вёска-моладзь апынулася звычайнай беларускай вёскаю, дзе моладзь толькі на лета, а зімой перабіраецца ў гарады. Галіна Абакончык, Белсад.